Здарылася так, што людзі аднаго краю палічылі, быццам мова, якую гаварылі іх бацькі, дзяды і прадзеды, непрыгожая. І чаму ў нас рот толькі цвёрдая, а ў суседзяў ёсць і мяккая? Так, у суседзяў гагожная, а ў нас амаль як хэ. А чаго варта нажаць дзеканне і цеканне, ці ўнескладовае? Што ж нам рабіць? Думалі і надумалі ўрэшце пазычыць мову суседзяў. Яна і багацейшая, і прыгажэйшая, хоць і вельмі блізкая да тутэйшай. І пазычылі, і ніякіх быццам складанасцей. Многія ж словы аднолькава ў гэтых мовах гучалі. Але здараліся і розныя недарэчнасці. Что ж ты нарабіў? У меня были самые благие намерения. Хаця словы ў гэтым сказе на абедзвюх мовах гучалі амаль аднолькава, адно з іх мяняла ўвесь сэнс сказанага. Усё наадварот. Бруки. Нет, правильно говорить брюки. Трапка. Нет, правильно тряпка. І зноў задумаліся людзі. Пайшлі да самага старога і самага разумнага ў той краіне чалавека. Што ж нам рабіць? Кожны народ сваю мову мае, кожнаму народу яна родная. І не шанаваць, не любіць яе тое самае, што выракацца маці ды бацькі. Той зямлі, дзе мы нарадзіліся, якую родным краем завём. Адно магу вам параіць: шануйце мову родную і суседскую паважайце. Паслухаліся людзі самага старога ды самага разумнага чалавека і неўзабаве зразумелі, што ні адной на свеце мовы не выкажаш так дакладна свае думкі і пачуцці, як роднай. І яшчэ ўпэўніліся, што дарма ганьбілі яе. І багатая яна, і мілагучная, не горшая за суседскую і за ўсе іншыя мовы. Вось і вырашылі тутэйшыя людзі змалку дзяцей абедзвюм мовам вучыць, сваёй і суседскай. А хто яшчэ і трэцюю, і чацвёртую ведаць пажадае? Калі ласка, вучы, старайся, ад гэтага толькі карысць.